23:50. На гэты раз я сеў за ўваходнымі дзвярыма. Апошнія некалькі дзён былі дастаткова дрэннымі для мяне, каб стаць крыху больш асцярожным. Я ўсё яшчэ прымаў аспірын, каб спыніць мігрэнь, якая пачалася, як толькі загарэлася святло, калі я апынуўся ў пятніцу вечары на ганку. Я больш не рызыкаваў. Было шмат каментараў з просьбамі не знаходзіцца на вуліцы, калі прыйдзе газета. Што, магчыма, гэта яна была прычынай таго, што гульня ў выступ стала рэальнасцю. Я не ведаю. Як і не ведаю, ці гэта адбываецца простое, як пішуць людзі, што я чытаю тыя газеты. Але я не магу спыніцца, пакуль не. Мне патрэбна прачытаць газету, каб зразумець яе. Зразумець, як шмат ведаў мой бацька і як гэта паўплывала на яго.